Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра беларускую Прагу. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Чаму гэты горад мае вялікае значэнне для гісторыі і культуры Беларусі? Таму што з Прагай звязаны цэлы пласт нашай гісторыі і культуры. Пачынаючы з 15 стагоддзя, нават, можа быць, з канца 14 стагоддзя, у Празе пачалі вучыцца беларускія студэнты, і фактычна да сучаснасці у Празе ёсць вялікая беларуская дыяспара. Ну і ў Празе была надрукавана першая беларуская кніга «Біблія Францыска Скарыны». Мы не можам проста так прайсці міма гэтага гораду, не заўважыўшы там выразны беларускі след. Вядомыя беларусы ў Празе. Трэба сказаць, што яшчэ ў 1397 годзе каралём Чэхіі Карлам IV была заснавана такая калегія для беларускіх студэнтаў у Пражскім універсітэце. І выхадцы з Вялікага княства Літоўскага яны маглі навучацца і карысталіся тымі прывілеямі, як карысталіся і чэшскія студэнты. У 15 стагоддзі, ўжо ў наступным стагоддзі, было вельмі важнай падзеяй, што адзін з кіраўнікоў Пражскага універсітэту, Геранім Пражскі, ён прыязджаў сюды ў Беларусь, прапаведаваў, і з'явіліся евангельскія хрысціяне ў Беларусі. Гэта 1413 год. І пасля гэтага чэхі яны прапанавалі карону Чэхіі вялікаму князю літоўскаму Вітаўту. Вітаўт гэта прыняў і паслаў войска Жыгемонта Карыбутавіча на абарону чэшскай рэфармацыі супраць крыжовых паходаў. І так з'явілася вялікая беларуская дыяспара ў Празе, якая фактычна існавала на працягу многіх стагоддзяў. Трэба сказаць, што гэта ў многім тлумачыць, чаму Францыск Скарына менавіта ў Прагу паехаў друкаваць свой пераклад Бібліі. І Чэхія, і Польшча, і Венгрыя, і Вялікае княства Літоўскае, яны знаходзіліся пад уладай прадстаўнікоў адной дынастыі. Это дынастыя Ягайлавічаў. Гэта была вось адзіная, як мы кажам, мытная прастора. Па-другое, чэхі, яны найбольш блізкі славянскі народ, які ўжо ў той час меў свой уласны пераклад друкам. І Скарына карыстаўся чэшскай Бібліяй, якая была надрукавана ў Венецыі. І надрукаваў беларускую Біблію ў Празе, там, дзе быў ужо вялікі цяг, вось вялікая традыцыя чэшскіх перакладаў. Дык чым так прываблівала Прага нашых суайчыннікаў? Прага, яна прываблівала падобнасцю лёсаў чэхаў і беларусаў. Пытанне мовы і пытанне веры было вельмі актуальна. Нацыянальны герой Чэхіі гэта Ян Гус. Ян Гус, ён першы перакладчык Бібліі на чэшскую мову, які аддаў сваё жыццё за тое, каб чэхі маглі жыць паводле Евангелія, паводле евангельскіх прынцыпаў. У Беларусі вось гэта пытанне мовы і пытанне выдання і распаўсюджання евангельскіх кнігаў і не толькі біблійных кнігаў на беларускай мове, гэта было пытаннем прынцыповым. Пазней пытанне анямечвання. Чэхія былі фактычна ўсе анямечаны, і было вельмі мала чэшскіх школаў і так далей. І тое самае было ў Беларусі, калі паланізацыя, пасля русіфікацыі знішчылі вось гэта беларускае школьніцтва. Гэта было вельмі прывабна і сугучна. А з іншага боку, чэхі мелі універсітэт, мелі навучальныя установы, мелі інстытуцыі, і было што пераняць. Таму славянскія народы, падабенства лёсаў і евангельская спадчына. Рухаемся далей. Прага і нацыянальнае адраджэнне 20 стагоддзя. 20 стагоддзя яно было адметнае як для Чэхіі, так і для Беларусі. У Чэхіі была адроджана Чэхаславацкая рэспубліка ў 1918 годзе. У Беларусі была Беларуская народная рэспубліка, і на пэўны час урад Беларускай народнай рэспублікі ён пераехаў у Прагу, ў Чэхію, таму што кіраўнік Чэшскай рэспублікі Томаш Масарык, ён дазволіў існаваць там беларускаму прадстаўніцтву. У Празе утварылася аб'яднанне беларускіх студэнтаў, таму што Карлаў універсітэт зноў жа, як і ў 14 стагоддзі, даў стыпендыі для студэнтаў беларусаў. Такія вучыліся знакамітыя дзеячы, як, напрыклад, Ігнат Дварчанін, як Тамаш Грыб, Мікола Вяршынін і гэтак далей, Ларыса Геніюш.
Янка Геніюш. Ну, Лариса Геніюш там не навучалася, але Янка Геніюш вучыўся у Пражскім універсітэце яму ж. Таму, канешне, важнае было такое асяроддзе беларускае ў 20 стагоддзі. У 20 стагоддзі жыло вельмі шмат беларусаў у сталіцы Чэхіі. Ну, напрыклад, можам узяць такога, як Міхась Забайда-Суміцкі, знакаміты спявак на ўвесь свет. Ён жыў менавіта ў Празе, памёр у Празе. Старшыня рады БНР Пётр Крычэўскі. Ну і іншыя знакамітыя дзеячы, якія Прагу полюбілі і пра яе напісалі шмат. Ну, вось, напрыклад, ёсць вершы ў Владзіміра Жылы, якому вельмі падабалася Прага, які, ну, любіў яе, як ён пісаў амаль як Вільню. Ці засталіся ў Празе беларускія мясціны? Безумоўна, шэраг беларускіх мясцінаў ён ёсць. Напрыклад, ёсць помнік Францыску Скарыну у Празе, можна наведаць яго. Ёсць альшэўскія могілкі у Празе, дзе пахаваны вось знакамітыя беларусы, вось той жа Пётр Крычэўскі, пра якога я казаў, і Міхась Забайда-Суміцкі. Трэба сказаць, што сярод чэхаў былі вельмі добрыя сябры Беларусі. Напрыклад, прафесар Вацлаў Жыдліцкі, які перакладаў шэраг беларускіх пісьменнікаў на чэшскую мову. Там ён перакладаў і Васіля Быкова, Алеся Адамовіча, Ніла Гілевіча, Владзіміра Караткевіча. Ён пераклаў «Христос прыземліўся ў гародні», пераклаў «Дзікае паляванне караля Астаха». Ён асабіста вельмі любіў, калі прыязджаюць Беларусь. Ён стварыў цэлы такі беларускі асяродак. Да гэтага часу вось беларусістыку вось вывучаюць. Таму факультэт вось беларусістыкі Пражскага універсітэту ён заснаваў. Прагу вельмі любіў наведаць Владзімір Караткевіч. Ён проста туды вось прыязджаў і хадзіў па гэтых вуліцах. Таксама у Празе ёсць батанічны сад, дзе працаваў Францыск Скарына, і там, ну, мяркуецца, што дзесьці вось ён там пахаваны. Пасля працаваў ягоны сын Сымон Скарына вось у гэтых мясцінах. Таму ёсць і з 16 стагоддзя, і з 20 стагоддзя памяткі пра беларушчыну, і мы можам сказаць, што, ну, Прага у нейкім сэнсе і беларускі горад. Напэўна, у кожнага з нас ёсць куточкі, куды хочацца вяртацца. Не абавязкова штосьці культурна-гістарычнае ці архітэктурна-прыгожае. Гэта можа быць бераг ракі ці нейкае асаблівае месца. Там, дзе думкі ў вырай ляцяць, лёгка марыць, прыемна быць, плённа працаваць. Для нашых герояў такім асяродкам стала Прага. Беларуская Прага нагадвае пра саюз паміж прыгожым горадам і беларусамі. У Празе ёсць больш за 20 гістарычных мясцін, звязаных з падзеямі, якія аб'ядналі нашых землякоў і чэхаў яшчэ з часоў Вялікага княства Літоўскага. Што гэта значыць для нас? Па-першае, такія прыклады трэба вывучаць і імі ганарыцца. Па-другое, разумець, што не месца упрыгожвае чалавека, а чалавек месца. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!